Палешук. Нет, нормально. Так вот это самое, вот эта песня называется «Песня про 3 мая». Я ее редко спяваю. За цёмных пушчаў, за высокіх елак, цішком ад крайнага нічыйнага гумна, у нядзелю, можа, ў панядзелак, пад вокны прыйдзе і пастукае вясна. Бог звыш змёў апошні снег навокал, сінеюць далягляда палі. Дзень 3 мая далёка за аблокамі, нябожчыкі сумуюць па зямлі. Чаго, здаецца, у іх ні працы, ні павіннасцяў, там цэлы свет няходжаны, збіты, каналы Марса, спадарожнікі Юпітера і пыльныя наскрозь метэарыты. Не каб спяваць адвечна Богу хвалу, ці на аблоках селячы пярэстых, туды-сюды пасоўвацца памалу па брукаваных вуліцах нябесных. Але ўсё ж так цягне паглядзець іх, ці пад паветкай не асунуліся дровы, ці сын не п'е, ці ёсць вада ў калодзежы, ці зранку ацелілася карова. І столькі справаў недаробленых, але не руш, не маеш права сам. І вісіць на калку зусім іржавая, у свіронку не кляпаная каса. Так хораша за вёскаю студзенікі, сінеюць даляглядамі палі. Мацейкі, селівончыкі, бяленікі в дзень 3 май сумуюць па зямлі. Дзень 3 май сумуюць па зямлі.